Як заявіў міністр адукацыі Андрэй Іванет, за апошнія 4 гады колькасць замежнікаў ва універсітэтах вырасла на 10 тысяч і дасягнула 37 тысяч чалавек. Кожны трэці такі студэнт прыязджае з Кітаю, таксама ў лідарах краіны Афрыкі і Шры-Ланка. Паводле міністра, пасля якаснай вучобы яны вяртаюцца дамоў і робяцца, цытата, народнымі пасламі Беларусі. Аднак афіцыйная статыстыка для саміх беларусаў выглядае зусім інакш. За апошнія 5 гадоў колькасць айчынных навучэнцаў на бакалаўрыяце абвалілася ў 4 разы. Затое планамерна расце набор у прафесійна-тэхнічныя установы. Улады плануюць да 2030 года адпраўляць у каледжы адразу палову ўсіх дзевяцікласнікаў. З намі на сувязі Андрэй Лаўрухін, намеснік прадстаўніка аб'яднанага пераходнага кабінету ў справе нацыянальнага адраджэння ў пытаннях адукацыі і навукі. Спадар Андрэй, добрый вечар. Добрый вечар. Як на ваш погляд, Беларусі ўдалося за 4 гады... Ці чуеце нас, спадар Андрэю? Зараз чую. Дякую. Як на ваш погляд удалося за 4 гады Беларусі нарасціць колькасць замежных студэнтаў ажно на 10 тысяч чалавек, і наколькі это вялікая лічба, на ваш погляд? Ну, сапраўды, тут, канешне, тое, што вырваўся Туркменістан ізноў з 3000 до 8 амаль там, да? Гэта значыць, што хутчэй за ўсё адноўлена пагадненне асабістае паміж Лукашэнкам і новым Туркменбашы. Значыцца, інакш не было раней і няма і не будзе далей. То бок так не бывае, што раптам, значыцца, студэнты з Туркменістана самі па сабе прыехалі ў такой колькасці. Хутчэй за ўсё гэта адноўлена пагадненне між асобамі, між прэзідэнтамі Беларусі і Туркменістана. Вось. Ну і безумоўна спрацавала, канешне, другое, што другую строку займае Кітайская Народная Рэспубліка, стасункі адпаведныя. І вось праца у Афрыцы, Шры-Ланка там займае таксама лідарскія пазіцыі, медычная адукацыя сапраўды запатрабавана. Вось так я бы першыя такія, значыцца, чыннікі замежных краін менавіта растлумачыў. І, канешне, другое тое, што сапраўды колькасць адносна агульнай колькасці ўсіх студэнтаў, яна павялічылася яшчэ і таму, што беларускіх студэнтаў стала значна менш ісці у вышэйшыя навучальныя установы, большасць пайшлі ўсё ж такі сапраўды перанакіроўвае дзяржава у прафесійна-тэхнічныя і спецыяльныя сярэднія адукацыйныя установы. То бок гэта улады пастараліся, каб беларускія абітурыенты ў большай частцы ішлі, паступалі ў каледжы, у прафесійна-тэхнічныя вось такія сярэднія установы, так я разумею, а не это проста само жаданне моладзі. Безумоўна, гэта, я б так сказаў, што тут некалькі чыннікаў, не бывае так, што толькі адзін, але ўлічваючы такія моцныя інструментары, які маюць дзяржава, і тое, што большасць увогуле ўсіх навучальных устаноў на ўсіх узроўні дзяржаўныя, канешне, гэты самы галоўны чыннік і фактар, што дзяржава вельмі зацікаўлена ў тым, каб навучанне было скарочанае, хутчэй моладзь выходзіла на працу, на рынок працы, і затыкала тыя дзіркі менавіта ў працоўных спецыяльнасцях, на які вельмі вялікі запыт, які вельмі вялікі дэфіцыт. Таксама у сувязі з адтокам, з дэмаграфічнымі праблемамі і ад'ездам вельмі вялікай колькасці людзей пасля 2020 года з палітычных матываў. Вось. Ну, гэта адзін найбольш моцны, на мой погляд, чыннік, але ёсць і другі, звязаны з тым, што самі бацькі, ну, прабачце, ў гэтым узросце вырашаюць бацькі па большай частцы. Ёсць моладзь, яна жадае нешта, але ўсё ж такі бацькі. Бацькі, ну, я лічу, што ёсць і гэты фактар расчаравання вышэйшай адукацыі. Яно доўгае, яно незразумела, чым скончыцца, якая праца, ці знойдзе чалавек працу, і ў прынцыпе вось гэты таксама з'яўляецца чыннік расчаравання вышэйшай адукацыі.
значыцца, у адрозненне ад замежных студэнтаў, якім значыцца, распавядаюць і прадаюць такой вось, значыцца, высокаякасны прадукт беларускай вышэйшай адукацыі, тыя, хто жыве ў Беларусі і ведаюць са свайго досведу і асабіста, якая якасць вышэйшай адукацыі, не надта гэтым задаволены і разумеюць, што гэта толькі рэкляма такая. Вось наіўныя людзі могуць верыць у тое, што... Ну і, дарэчы, так, медычная, можа, яшчэ і не самая горшая адукацыя, што тычыцца астатніх накірункаў, хаця і ў медычнай нават таксама пагоршылася за апошнія некалькі год, пасля 2020 года, калі з'ехалі таксама выкладчыкі з медычнага універсітэту. Ну і апошняе сапраўды тое, што ўсё ж такі адпрацоўка, напрыклад, карацейшая, калі вы сканчаеце коледж ці, значыцца, прафесійна-тэхнічныя установу адукацыйную, там не трэба адпрацоўваць 2 плюс, 5 плюс гадоў. Вось, і там можна менш адпрацаваць, год. Вось, і гэта значыць, што вы адчуваеце сябе больш мабільнымі і свабоднымі пасля таго, як вы сканчаеце вось прафесійна-тэхнічную альбо спецыяльную сярэднюю установу адукацыі. Гэта таксама з'яўляецца чыннікам. Святар Андрэй, але ці не будзе такая сітуацыя, што школьнік, які хацеў бы ўсё ж такі атрымаць вышэйшую адукацыю, але, як вы кажаце, улады усімі сіламі намагаюцца зрабіць так, каб замест вышэйшай адукацыі ён выбраў каледж, але ўсё ж такі яго больш цікавіць вышэйшая адукацыя, пры немагчымасці рэалізаваць гэтае жаданне ўкраіны будуць выбірацца замежныя, не заўсёды еўрапейскія, а можа быць і расейскія вышэйшыя навучальныя установы. Безумоўна, гэта натуральна так. Дарэчы, пасля атрымання першай адукацыі бескаштоўнай вы толькі маеце магчымасць на платнай аснове. І тады, калі вы бачыце кошты беларускія таксама, нават калі яны танныя, тым не менш, ну, вы будзеце ўжо абіраць, можа, і іншую краіну, сапраўды. Так, менавіта гэта. Ўсё роўна запыт на вышэйшую адукацыю ёсць, і ён і па інерцыі, і новай генерацыі бацькоў, якія чакаюць ад вышэйшай адукацыі, ну, больш такі, значыцца, выбух, да, такі водгук і атрыманне вышэйшай адукацыі, калі адчыняе дзверы на глобальным рынку працы, гэта значна лепш, чым вось быць, таўчыся толькі на беларускім немаленькім рынку працы. Таму, канешне, безумоўна, вось такое звяртанне да замежных вышэйшых устаноў будзе гэта павялічваць, безумоўна. А калі мы кажам вось пра вопыт замежных студэнтаў, якія вучацца ў Беларусі, не будзем прыводзіць тут у прыклад вопыт іранскай студэнткі медычнага універсітэту, якую за крытыку рэжыму аятолаў дэпартавалі з Беларусі. Гэта гісторыя атрымала вялікі рэзананс у медыа прасторы. А разам з тым, вось міністр Іванец кажа, што гэтыя студэнты, якія адвучыліся тут у нас, у Беларусі, вяртаюцца потым да сябе на радзіму і прамуюць Рэспубліку Беларусь і беларускую адукацыю. Наколькі ввогуле вось у такіх краінах, якія папулярныя у беларускіх навучальных установах, то бок маецца на ўвазе студэнты з гэтых краін, наколькі ў іх ввогуле папулярна прамоцыя беларускай адукацыі? Ну, ведаеце, для краін Афрыкі, напрыклад, Беларусь гэта сапраўды Еўропа. Усё залежыць ад той краіны, ад кропак адліку, да, вось як у тэорыі, значыцца, вось такой относительнасці Эйнштейна. Што мы бярэм за кропку адліку? Вось калі мы бярэм краіны, для якіх Беларусь гэта Еўропа, то, канешне, стварыць міф пра высакаякасную беларускую адукацыю вельмі лёгка. Але нават калі мы паглядзім на Расію, то мы ўбачым, што колькасць студэнтаў з Расіі, якія прыязджаюць навучацца ў Беларусь, значна менш. Яна менш за 2000. Пры гэтым, звярніце ўвагу, што штогод Беларусь выдзяляе 860 квотных месцаў для бескаштоўных са стыпендыямі для расіян.
Дарэчы, у параўнанні з Расіяй, якая выдзяляе там, да, штогод 1300, але розніца у папуляцыі ў 15 разоў большая. І адносна таксама вось і студэнтаў колькасць адпаведная. То бок тут мы бачым, што насамрэч запыт і такая імідж беларускай адукацыі залежыць ад краіны, з якой прыязджаюць студэнты. Но цалкам, тым не менш, трэба прызнаць тое, што, канешне, студэнты, якія выходзяць з навучальных устаноў, атрымоўваюць такую адукацыю, якая дазваляе ім стаць медыкамі, напрыклад. Гэта, канешне, вельмі моцная прамоцыя беларускай якаснай адукацыі. Ну, калі сапраўды гэтыя ўрачы пасля вяртання яны там больш лечаць, чым калечаць. Мы ж гэтага не ведаем дакладна. Вось. І таму тут трэба ставіцца да кожнага такога студэнта, праглядаць яго лёс кар'ерны, ці паспяховы ён, ці наадварот. Вось. Вось таму тут агулам нельга, здаецца мне так, вызначаць і ацэньваць беларускую адукацыю. Разам з тым, калі мы глядзім на вось гэтае рэзкае падзенне ў 4 разы колькасці навучэнцаў вось першай ступені, маецца на ўвазе на бакалаўрыяце, так, у Беларусі, то яно скарацілася з 2020 года ў 4 разы да 69 тысяч у 2025 годзе. Пры гэтым замежных студэнтаў там падаецца больш за 35 тысяч у Беларусі. Ці наступіць момант, калі вось замежных студэнтаў будзе столькі ж, як і беларускіх, альбо нават замежных студэнтаў, вось у магчымасці таго, што дзяржава хоча, напэўна, больш грошай атрымоўваць, так, ад адукацыі, і замежныя студэнты гатовыя плаціць за беларускую адукацыю, зраўняецца? Залежыць ад таго, як зраўняецца, да? За кошт чаго? За кошт таго, што беларускіх студэнтаў стане менш да 38, зараз там 37-38 тысяч, значыць, замежных студэнтаў, да? Ці за кошт таго, што замежных студэнтаў стане больш да 60 там з чымсьці, да? Вось ад гэтага залежыць, канешне, такія вывады, які мы можам рабіць. Канешне, у прынцыпе, вялікая колькасць замежных студэнтаў гэта добра. Гэта не толькі грошы якія, а сапраўды кожны з такіх студэнтаў пры умове, што гэта сапраўды якасная адукацыя, якая дае такі добры, паспяховы кар'ерны шлях таму ці іншаму студэнту, і калі яны, напрыклад, становяцца вядомымі ўрачамі, фізікамі, навукоўцамі, палітыкамі ці культурнымі дзеячамі, яны сапраўды выступаюць вось такімі амбасадарамі беларускай адукацыі. Вось. Для гэтага трэба сапраўды, каб гэтая вось адукацыя, яна неяк так дапамагла стварыць гэты кар'ерны шлях. Але вось так, з пункту гледжання самой краіны, унутры яе, безумоўна, вось гэтая спроба затыкаць дзіркі і такім чынам перанакіроўваць моладзь з вышэйшай адукацыі на сярэднюю і прафесійна-тэхнічную, яна будзе так ці інакш мець наступствы, што вышэйшая адукацыя гэта эліты. Не толькі палітычныя, а ў прынцыпе, вось вышэйшы слой грамадства, прафесійнага, такога чалавечага капітала, так скажем, да? І калі Беларусь вось так зніжае колькасць нават такіх людзей, якія атрымалі вышэйшую адукацыю, то, канешне, яна памяншае вось гэты чалавечы капітал сваіх элітаў, і гэта будзе, безумоўна, у такой, канешне, не сёння на заўтра, але ў перспектыве некалькіх гадоў, некалькіх выпускаў асабліва, гэта будзе так ці інакш адбівацца негатыўна. На тое, што наўпрост у грамадстве будзе менш беларусаў, якія маюць вось такі сімвалічны капітал, звязаны з вышэйшай адукацыяй.